хлопчики і дзяўчынкі. Привітання, дорогие глядачи. Я нагрелася, и мы можем продолжать читать сказку. До речи, теточка, что это тебе там за картина такая? Гэта павярніся трошки. Павярніся, Франціся. Повернися, Францися. Повернися, Францисю, дай Кацярыне сесці. Так, каб нашы гледачы бачылі. Гэта карціна адлюстроўвае беларускія каляды. На стале, пакрытым абрусам з арнаментам, стаіць гаршочак, у ім куцця. Каля яго клёцкі, а ў акно заглядае козачка, сімвал нашых каляд. Я вельмі люблю каляды. Я на каляды заўсёды калядую. Я апранаюся мядзведзем, мядзведзем. А ты ў каго перапранаешься? А я перапранаюся у дзеда. У деда весело як. Ну что ж, давай продолжать читать сказку. Так, наступны урывак. Дакуль толькі бачыла вока, да самай вёскі і за ёй, дол быў пакрыты снегам і зіхаціўся ў начным свеце фіялетавым колерам. Зверху перавернутай місай у бязмежжа ўздымалася чорнае неба з раскіданымі па ім зорамі. Гэту веліч і спакойнае хараство са старой ліпы сузірала пара жоўтых вачэй. Па начах у закінутым парку алешках валадарыла сава Кугакаўка. «Куга-га!» зацягнула яна, заўважыўшы позніх падарожных. Напалоханыя людзі пабеглі прэч, а сава ухмыльнулася. Апоўначы птушка бесшумна абляцела сваё валадарства і праверыла рыдыкюль. Рыдыкюль яна заўсёды насіла з сабой і ніколі не выпускала з крыл. Што там знаходзілася, трымалася ў строгім сакрэце. Астатак ночы птушка праседзела, гледзячы ў адну кропку. Калі пад світанне сава заснула, на клёне ля касцёла прачнулася варона. Вітаю ўсіх, а вось і я! Бадзёра пракаркала яна. Варона зрабіла зарадку, апранула шэрыя кашульку і панталошкі і кінулася ў вёску. На пачатку яна завярнула да Петрусёвай хаты, дзе за хвіліну з'ела ежу, выстаўленую для кур, перакуліла бідончык і дзеўбанула за хвост соннага ката. Праз момант яна імчала на другі канец вёскі, а за ёй з брэхам і лямантам неслася чарада сабак. Яшчэ праз хвіліну варона гаспадарыла ў двары тазіка і вылецела адтуль, уцякаючы ад новай сабачай зграі. Раніца удалася. Варона займалася справамі цэлы дзень і пад вечар вырашыла адведаць саву. Тым жа вечарам пад ліпу да савы завітаў і воўк. Давай, сава, рванём у вырай, полюбуемся на пальмы, на райскіх птушачак. Вось яшчэ, пырхнула сава ў адказ. Хай самі ляцяць на нас глядзець. Мы не горшыя, марсіяне і тыя прыляталі. Ой, якія марсіяне! Аб чым ты? Папярхнуліся варона з воўкам. Носіцеся ўзад уперад, а самага важнага не ведаеце. Слухайце. І птушка апавяла гісторыю, якую даведалася ад бабулі. 200 год таму на гэтай самай ліпе яе бабуля сядзела, гэтак жа утаропіўшыся перад сабой. Раптам навокал пасвятлела, а на небе з'явіўся жоўты шар. Ён пераліваўся полымем, на пачатку раздваіўся, затым ізноў стаў суцэльным. Пасля шар завіс над ліпай, і з яго вылез лысы зялёны чалавек. Чалавек махаў крыламі, нешта казаў, але савіная бабуля перапалохалася і закрылася ў дупле. Шар павісеў некаторы час, узмыў у неба і знік. Прысутныя слухалі, адкрыўшы рот. Гэта былі марсіяне, зрабіла вырак сава. Наўрад ці, адказала варона. Тваёй бабулі было 100 год, відаць, падалося нешта. Наша парода і ў 100 год можа за кіламетр убачыць гузік на кашулі. Гэта былі марсіяне
і кропка. Ды выдумкі ўсё гэта, махнуў лапай воўк. Не выдумкі, затопала сава. Вось глядзіце. Птушка падняла крыло. Ноч была дакладна, як сёння, ціхая і зорная. Мая бабуля сядзела якраз на тваім месцы, Караліна. Звярнулася яна да вароны. І вось там, сава тыркнула ў кропку ў небе, над хатай Петруся, бачыце, там з'явіўся жоўты шар. Сава з такім перакананнем апавядала гісторыю, нібы ўласнымі вачамі бачыла марсіян. Варона з воўкам пільна ўглядаліся ў неба і на сваё здзіўленне заўважылі, што на чорным небе над Петрусёвай хатай сапраўды вісеў светлы шар. Ён набліжаўся да іх, расплываўся ў памерах, станавіўся большым, шырэйшым, і вось ужо жоўты купал аказаўся над ліпай, гатовы накрыць іхнія галовы. Па зямлянках! Залямантаваў воўк, кінуўся на снег і закрыў галаву лапамі. А каб мой хвост распетушыўся, марсіяне! Закрычала варона і куляй уляцела ў савіную хату на самае дно. У савы ад убачанага адняло мову. Яна звалілася ў дупло моўчкі, камнем, нават жоўтыя вочы не мільгнулі. Трэсь, хрусь, бац! Жоўты парашут абрынуўся на ліпу, сырваўся ўніз, абламваючы галлё, і накрыў сабой воўка. Звер заблытаўся ў тканіне, але вырашыў не здавацца. Ён адвешваў направа-налева удары нябачнаму праціўніку. Марсіяне, я вам не здамся! Зямля наш дом! Птушкі, на дапамогу! Сядзі, сядзі, не высоўвайся. Вучыла варона саву, і птушкі заціхлі. Пасля непрацяглай таўханіны воўк выблытаўся на свабоду. Смайлік перакруціўся ў складках парашута, і цяпер на воўка глядзела перакрыўленая пашча. Знізу пад тканінай варушылася пара рагоў. Звера ахапіў жах. Прышэлец, не падыходзь, я ведаю каратэ, зманіў воўк. Кіяй! Адважыўся ён і садраў з марсіяніна парашут. Замест прышэльца стаяла ўскудлачаная козачка ў залацістым камбінезоне і насцярожана глядзела на такога ж ускудлачанага воўка. Мільх, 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 разгублена мільгала козачка. Лып, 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 дзівіўся на яе воўк. А ты чупакабра, першай запытала козачка. Я воўк, воўк-шчоўк, пакрыўдзіўся звер, і жыву тут ад нараджэння. А ты чаго на галаву зваліўся, марсіянін? Я не марсіянін, я залацінка, звычайная козачка, і прыляцела з зоркі капэла, засмяялася козачка. Затым звяры распалілі касцёр, прагаманілі да раніцы і пасябравалі. Вось як. А мы баяліся, што гэта былі марсіяне. Дарэчы, цётачка, ці ведаеш ты, як козачка дыхала ў космасе? У яе была паветраная капсула, яна ёй ахінулася, так і дыхала. Зразумела, зразумела. Ну што ж, дарагія сябры, нам трэба тэрмінова завяршаць перадачу. Мне патрэбна неадкладна ісці ў краму і набыць капсулу. Я даўно марыла злятаць на месяц. Да ба-ба-ба, ба-ба-ба, ба-ба-бачэння. Што ж, да пабачэння, сябры. Кар, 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 кар.